Дорогие парафіяне, умілаваныя ў Христе, браты і сёстры, шановныя дзеці Божыя, людзі добрай волі. Сёння Касцёл адзначае свята Хросту Пана. Распачну нашы разважанні з малітвы асвячэння вады хрысцільнай у Трыдыум Пасхальны Великую Суботу. Это адзін з урывачак той малітвы, якую святар альбо біскуп чытае, калі асвячаецца хрысцільная вада. Божа, Ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам, хрысціцелем у водах Іардану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце усе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога Хросту». Вось кавалачак этой малітвы хочу разважаць з вами, таму што тут прадстаўлена гісторыя нашага збаўлення, распачынаючы ад падрыхтоўкі праз выбраны народ Ізраіля. Мы памятаем, калі у Великую Суботу чытаецца чытанне, калі Ізраіль праходзіў праз мора Чырвонае, і Гасподзь вёў Ізраіль, і ўперадзе яны бачылі вогненны слуп уночы, а днём такі як бы туман, слуп, і ты слуп іх вёў. І калі слуп іх вёў, то расступаліся воды Чырвонага мора, яны праходзілі. Вось, гэта сімвалізавала падрыхтоўку, рыхтавала народ Ізраіля да моманту, калі Божы сын прыходзіць у свет і сваім целам, сваёй жывой прысутнасцю усялякую тьму, валадарства сатаны, якое ён прыйшоў разбурыць, ён разрывае, ён знішчае і вядзе за сабой Божы народ да валадарства Божага. Сімвал, мора чырвонае, слуп огненны, это сімвал. І таму Касцёл узгадвае падчас гэтай малітвы вось гэты момант важны для гісторыі нашага збаўлення. Потым Касцёл узгадвае, што калі вісеў на крыжы, з боку Езуса пралілася кроў і вада. Вось это новыя крыніцы жывой вады, якія дадзены Касцёлу для духоўнага адраджэння Божых дзяцей. Наш шлях, браты і сёстры, распачаўся, конечно, ад моманту хросту. Шлях да вечнасці, нашы адносіны з Господам, Але далей мы ўвесь час чэрпаем з крыві, вады і крыві, якая з боку Езуса. Мы ўвесь час чэрпаем з Езуса. Это Ён наша крыніца адраджэння, это Ён крыніца жыцця. І таму Езус пасля ўваскрашэння сказаў вучням: «Ідзіце і навучайце і хрысціце». Хрысціце у імя Айца і Сына і Духа Святого. Хрысціце Духам Святым. Хрысціце Духам Святым. Адраджайце дзяцей Божых. Вызваляйце дзяцей Божых. Разбурайце валадарства сатаны ў гэтым свеце. Мы павінны ўсведамляць сабе, браты і сёстры, мы, хрысціяне, якую моц мы маем ад Господа. І носім у сабе гэтую моц. Мы адроджаныя Духам Святым падчас хросту. Таму цаніць вот эту ласку і цаніць тое, што ты хрысціянін, трэба кожны дзень. І берагчы ў сабе вось эту Божую ласку і прысутнасць Бога ўва мне. Нельга згубіць самае галоўнае.
Божага дзяцінства. І таму Касцёл моліцца, каб Господь узглянуў, да, Божа, узглянь на свой Касцёл и пожадай им, у Касцёле, открыть крыницу Святого Хросту. Где открывается для нас крыница Хросту? Касцёл. Это мистичное тело Иисуса. Это открытое сердце Иисуса. Усе мы с вами, братья и сестры, праз Хрост не только стали детьми Божьими, мы стали детьми Касцёла. Касцёл – это наша семья, это наш дом. Мы павінны трымацца і Христа, і Касцёла. Нельга раздзяляць Христа ад Касцёла і Касцёла ад Христа. Эту свядомасць мы хочам у сабе сёння аднаўляць у святах Росту Пана. Ажыўляць, да, хто я? Хто я такі хрысціянін? Знайсці сябе ў гэтым свеце. Пазволіць Богу аздаравіць мяне, маю асобу, вызваліць мяне з-пад улады злога. Я сёння казаў на пропаведзі, што можна здабыць у свеце, многае асягнуць, да, прафесію любімую, нават дзеці сёння апавядалі, кім хочуць стаць, вось я іх пытаўся, да? Але самае галоўнае, кажу, дарагія дзеткі, самае галоўнае, не згубіце гэтага дару, які вы атрымалі падчас Хросту, Божае дзяцінства. Бо нават калі ты станеш прафесарам акадэміі навук, выкарыстаючы ўвесь свой патэнцыял розуму, які Бог тебе уталенаваў, а на душы сваей шкоду панясеш і акажешся ў пекле, то што табе эта акадэмія навук і твае дыпломы і твой розум, который не прывёў твою душу да спасення, а загубіў твою душу. Вера – это самый галоўны скарб, который человек павінен сцерагчы ў сваім жыцці, самы галоўны. Ён сцеражэцца ў сэрцы Божага дзіцяці. Это дар. На жаль, хрысціяне сёння займаюцца ўсім, але забываюць пра самае галоўнае. Забываюць пра Хрыста. А без Хрыста мы не зможам асягнуць вечнае жыццё. Без Хрыста мы загубім сябе, мы загубім свет. Ян Павел II казаў у сваіх дакументах, у энцыклі, когда пісаў, што без Хрыста мы не можам зразумець сябе самога. Таму я заклікаю, браты і сёстры, каб мы аднаўлялі ў сабе вось гэтыя Божыя таямніцы, это дадзена веруючым людзям. Свет гэтага не ведае. Езус сказаў пра гэта апосталаў. Свет не ведае Духа Святога. І вот нават калі сёння літургія распачыналася, ведаеце, мы выходзілі з отцом Алексеем, з асыстай міністрантаў, я сабе адчуў такую ласку, да, што Бог нас з вами паклікаў у Касцёл. Вы ведаеце, сколько людзей яшчэ не знайшлі дарогі ў Касцёл? Паміма таго, што яны ахрышчаны. А мы все-таки живем этой лаской, мы супольность, мы семья. Мы не створили какую-то там себе секту, знаете, тут, по общих интересах. Это Костел Божий, это литургия, это жертва Христова. Тут Христос самый главный. Ни ксенц Николай, ни отец Алексей, ни папа римский, ни епископ. Христос. Мы все у одной семьи. Мы все праз хрост належим до Христа, и Костел это его тело. Цаніце ў сабе гэты дар. Не выходзьце па-за межы Касцёла. Памятайце, не выходзьце, небяспечна. Небяспечна. Сколькі хрысціян, я люблю Бога, я веру ў Бога, але Касцёлу не давераю, духовенству не давераю, Касцёл не люблю. Это супярэчыць, это неправда. Значит, слабы з тебе хрысціянін, калі ты не разумееш таямніцы містычнага цела Господа. Без Касцёла ты ніколі не стаў бы хрысціянінам. Ніколі. Будь ты православны, будь ты католік или еще кто-то. Касцёл, праз Касцёл. Езус, вы почули молитву, да? Езус посылаў апостолов и сказал: идите и хрестите, вам дадена улада. Эта улада дадена Касцёлу. И только на лоне Касцёла, да, на лоне Касцёла, на лоне містычнага цела Христа, мы, уваходзячы ў Яго, становімся Божымі дзецьмі, мы распачынаем свой шлях.
Разважайте про это, молитесь об этом, каб разумець этой Божьей таямницы. Святы Павел Апостол сегодня пригожа дае нам программу у другим читании, которое выслухали послание до Тита. Услухайтеся еще раз у гэтыя словы, якую программу апостол нам дае, каб мы трымаліся Божьего шляху. З'явілася ласка Божия. Это кто? Это Христос. Бачная ласка Божия. Слово стало телом и поселилось между нами. Збаўчая для ўсіх людзей, якая нас вучыць, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва. Слышишь? Чуешь, христианин? Будешь жить разважліва, справядліва і побожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Христа. На судны дзень готовься, Дитя Божие. Живи разважліва і готовься к судному дню. Веришь, не веришь, ён прыйдзе. Судный день прыйдзе, готовься. Вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Христа, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Падчас абраду хросту, калі яшчэ раз святар пытае бацькоў, ці хочаце вы, каб вашае дзіця прыняло хрост у веры касцёла, якую толькі што вызналі, хочам, да? І там святар у гэтым моманце кажа, это вера касцёла. Вызнаваць, якую нам гонар у Езусе Христе, Пану нашему, разумеете? Быть христианином, веровать, да, это гонор. Гонор. Не гордыня, гонор, что ты Божие дитя. Бог нас захоўвае ад гэтага свету, разумееце? Бог нас захоўвае. Касцёл – это вось арка Ноя, да? Это арка Ноя. Ён захоўвае вось это лодка Пятровая, яшчэ другі образ, да? З якой нельга выскакваць. Трымайся Божага касцёла, незалежна ад таго, як касцёл спаневіраюць, як касцёл асуджаюць, это не собственность людская. Это тело Христово. Тому христианин, шануй свое дзяцінства и шануй свою сям'ю, якой з'яўляецца Божий касцёл. Амин.